Беларусы ў сваім бясконцым блуканні па праклёнай зямлі ўсё спрабуюць і спрабуюць адшукаць гэты, вось ведаеце, чараўніцкі спосаб, як вырашыць усе складанасці свайго жыцця. Мы, беларускі народ, заўзята шукаем той цуд, ну які ўс прыйдзе, ну і проста ўсё ў імгненне вырашыць пазбавіць нас ад нягодаў жыцця. Мы нават выдумалі папараць-кветку і кандыдата ў прэзідэнты дзеля гэтага. І ведаеце што? Я знайшоў гэту папараць-кветку. Я. Достиг я! Я адзін з несматлікасці беларусаў, які адшукаў гэты дыямент, гэты спосаб. І я дзелюся з вамі ім. Даю вам параду, як зрабіць Беларусь і самых лепшых, то бок беларусаў, ну самымі моцнымі, заможнымі, вольнымі і незалежнымі. Гэтую параду праз імгненне вы ўбачыце на сваіх экранах. Драматычная пауза. Гатовыя?